магу, так і малюю. Як навучыўся, не навучыўся. Альбо як не навучыўся. Чуеш, ужо выехала музычная паліцыя. Тое, што на цябе пінжак свісіць, не значыць, што ты настаўнік. А як же эскіз? Аля прыма. А як же кампаноўка? Кампановка. В галаве кампановка. А падмалёвак як? Халера на этой краку. Кра. Ярослав, ставлю вам 2 балы. Я мастак, я ўсё раблю не так. Ну адкуль ж у мяне гэты красны пітак? Вітаю, шаноўнае гаспадарства, вы на падкасце «Калякі-малякі» і сёння гэты падкаст здымаецца ў Кракаве. У нас у гасцях шаноўны гаспадар Андрусь Такінданг. Ярослав, скажи, ты вось браў інтэрв'ю у Зенона Пазняка, ты таксама быў у чырвоным цюрбане? Я пакуль не браў інтэрв'ю у Зенона Пазняка. Значит, гэта ў маіх нейкіх фантазіях ты браў. А ты у нас музыка, мастак, І Андрусь Такінданг. Андрусь Такінданг. А што далей, мы пабачым далей. Так вось, Андрусь, можа, ты дастанеш свой... Што? Свой картон. А, мой картон. Свой Добра. картон. Гэта... А што ты падумала, Андрусь? Сябры, гэта не мой картон, гэта картон Ярослава. Ён вось абачліва падрыхтаваў рэквізіт, каб зрабіць вось цудоўную інтэрактыўную перадачу. І што мы мусім тут рабіць? Пісаць жаданні, так? Я вось з вялікім нецярпеннем чакаў, калі ўжо ты мяне запросіш у сваё цудоўнае шоу, і цяпер фактычна вось маё жаданне здзейснілася, і я знаходжуся вось у гэтай фатэлі перад камерамі, вось перад тваімі пільнымі пытаннямі. А я адмыслова прыехаў у Кракаў, каб гэта зрабіць. Давай пачнем. Ты у нас вядомы больш як музыка, але я спытаю цябе больш як мастака зараз. Так. Ты ж пачаў спачатку мастацкую кар'еру і пашоў у мастацкі ліцэй, так? Я нейкі час вучыўся ў вёсцы, у вясковай школе. Я нарадзіўся ў Менску, але пэўны перыяд, вось пачатковыя класы, я хадзіў у вёсцы ў школу, і мой дзядуля, ён выкладчык фізікі, і ён таксама маляваў. Там все тыя плакаты розныя, там аб'явы, афішы, калі ён у школе працаваў. Вось. А ў той час яшчэ стала моднае такое абстрактнае мастацтва, ведаеш, беспрадметнае. І вось я маляваў розныя калякі-малякі, і мяне так мае сваякі заахвочвалі, там маці казала: «О, малайчына, ты малюеш вось як сучасныя мастакі». І мне это так падабалася, што я сапраўды вырашыў сур'ёзна займацца мастацтвам, і ўжо у 5-ю класу паступіў у каледж мастацтваў у імя Хрэмчыка. Гімназія, каледж мастацтваў імя Хрэмчыка, у народзе Парнат завецца. Хто звязаны з мастацтвам, то ведаюць... І з Менскам. З Менскам, наогул з мастацтвам Беларусі, то ведаюць назву Парнат, бо гэта такая культавая установа навучальная. Яшчэ ёсць Глебаўка і... Ёсць Глебаўка, 26-й ліцэй. І яны так змагаліся паміж сабой за пяршынства, ці то Парнат, ці то Глебаўка. Ну, пасля там нейкі ліцэй з'явіўся. І у кожнага былі свае асаблівасці. Я памятаю, што ліцэісты, яны такія малявалі больш так акуратненька, дызайнерскім. Ты казалі: «А не, это не мастакі, бо яны задуж такія ахайныя дызайнеры». Глебаўка, там былі такія дзікія людзі, там знакамітая гісторыя, калі яны звязалі вахцёршу, і гулялі ў індзейцаў, там нейкае вогнішча разводзілі, скакалі ў індзейскіх строях, і бедная вахцёрша там была на вахце звязаная. А это было у гуртажытку, ці это было прямо у каледжы? У каледжы, у Глебаўцы, там, дзе навучанне адбываецца. А ў Парнаце там таксама супер шмат баек, гісторыяў, я нават іх не буду распавядаць. Чаму? Яны занадта клёвыя? Так, яны занадта крутыя для гэтага падкаста. Не, на самой справе, ведаеш, я вучыўся ў Парнаце, да нас прыходзіў старэйшы мастак Алесь Пушкін і распавядаў, як яны там вучыліся. То бок, была такая пераемнасць пакаленняў.
Нас вадзілі на мастацкія выставы, вось такая выхавацелька Марта Йосіфовна па мастацкай частцы. Абавязкова там у розныя палацы мастацтваў, у нацыянальныя мастацкія музеі, у галерэі сучаснага мастацтва. Мы хадзілі, размаўлялі з ранейшымі выпускнікамі, і вось у нас была такая повесь гэтых нейкіх часоў. І старэйшыя мастакі казалі заўсёды: вось у наш час парнат быў сапраўдным парнатам. Цяпер, канечне, ўсё рафіраванае, ўсё не так цікава. А пасля мы выпусціліся і прыходзілі да гэтых тагачасных ужо вучняў і казалі: ось у наш час быў парнат дык парнат, не тое, што цяпер. А як у твой час было? Хто там з табой вучыўся? З такіх заліхвацкіх, як ты. Як было ў мой час? Калі я вучыўся, у нас былі розныя музычныя гурты, ну, якіх я не граў, але вось музычныя гурты стваралі звычайна мастакі. А чаму, дарэчы, шмат музычных гуртоў стваралі мастакі? Тая ж мроя паўстала менавіта з мастакоў, хаця як бы... Я табе вось назову назвы, табе стане адразу зразумела, чаму стваралі мастакі. Давай. Адна назва музычнага калектыва, который быў паралельна, вось калі я вучыўся, называлася, гучала так: «Дэградацыя», музычны гурт «Дэградацыя». Іншы музычны гурт называўся «Прымітыў». Вось, дэградацыя і прымітыў. То бок, бачыш... Самае іранічна? Не самае іранічна, а вось назва, она як бы паказвала вось узровень музычнасці, і там было больш мастацтва, чым музычнасці, і гэта круто. Ну, больш перформанса было. Разумееш, ну, это і бедныя музыкі, яны і так іграюць, вось. Ім гэта ўжо музыка вот тут во. А мастакі яны такія: а давайте паспрабуем. Ім гэта ўсё так цікава, і гэта ўсё так яны робяць па-аматарску, і з гэтага нешта нараджаецца сапраўды, можа быць, змястоўнае. На старэйшых курсах, да прыкладу, вучыўся Алесь Таболіш, гурт «Зніч». І вось мы там нешта малюем, там, і ён прыходзіць такі ўжо валасаты і кажа, ён тады яшчэ валасаты быў, кажа: ну что, малюете? А вот у меня кассетка! Альбом выпустил! Так, поглядите! А это я вон на басовішча з'ездзіў. Ну, не ведаю, які там ён клас быў, але там ужо іх быў гурт свой, яны ўжо там на басовішча з'ездзілі і кассетку запісалі, вось ужо нам паказвалі, выхваляліся, якія яны, ну, сапраўды, такі калектыў круты. Вось. І гэта, я кажу табе, мастакі рабілі. А як ты сам пераняў вот эту вот тэндэнцыю становлення музыкам? Ты ж таксама ўступіў гэтую кагорту. Так, у нас такое афіцыйнае інтэрв'ю, як я пераняў гэтую тэндэнцыю музычную і ўступіў у кагорту, так бы мовіць, мастака-музыкаў. Мастакоў памяняў пэндзель на медыятар, так? Ну, як гэта зрабіў Вольскі, Варашкевіч і іншыя. Слухай, добра, трэба зараз узгадаць, але у нас такая сур'ёзная гутарка афіцыйная, я нават так, бачыш, не здарма піджак. А я каралеўскі шут. Ты цудоўна выглядаеш, вось, і калі цябе пабачу, як ты заходзіш сюды, думаю: халера, няўжо я памёр, і за мной ужо прыйшлі. Трэба было бачыць твой твар. Думаю, патрапіў піянеры ў пекла, зараз будзе, вось. Ратуйце людцы, д'ябла які прыйшоў. Не, на самой справе, што вось мы сядзелі ў сваіх майстэрнях, так? Малявалі, ну, вывешвалі карціны, свальвалі, пасля ўжо прыходзіла камісія, глядзела на тыя карціны. То бок мы самі не ўдзельнічалі ў такім рок-н-роле. Наш рок-н-рол быў той, што вось мы завострывалі аловак і працавалі ўжо на гэтай паперы, на палатне. А калі вось не мелі непасрэднага кантакту з гледачом-слухачом, ну, бо ты размаўляеш з ім праз сваю карціну, і наогул, там, скажем, ты нават не ведаеш, якая рэакцыя, якія ўражанні вось у гледачоў. То бок ты вывесіў, такі дзе-небудзь хаваешся, там думаеш, так, як спадабалася, не спадабалася. А музыкант, ён атрымлівае там апладысменты, авацыі, ён адразу, альбо там, не ведаю, гнілыя памідоры, ён адразу ведае, як рэагуе слухач, глядач на яго творчасць. Вось, і, дарэчы, увесь час, я не ведаю, як, калі ты вучыўся, але ў нас у майстэрні ўвесь час гучала музыка. У вас не? У нас час ад часу, калі, напрыклад, препаду не было, мы маглі там што-то включыць. Зараз больш актыўна, напрыклад, у нас в акадэміі фактычна мы проста самі сабе робім такі расклад і прыходзім тады, калі нам трэба,
і кожен працуе так, як йому зручно. І хтосьці там, і большасць у нас просто працуе ў слухаўках. Так, просто калі я вучыўся, тады яшчэ не ва ўсіх былі тыя плееры, не ва ўсіх была магчымасць этой слухаўкі просто апранаць, і у нас у майстэрні быў магнітафон. І у нас заўсёды вяліся спрэчкі, там, што мы слухаем, ці то хім, ці то НРМ, вось. Ну, зараз спрачаліся там за нейкую там, ці то амерыканская музыка, ці то беларуская, вось. І, але музыка, прынамсі, была заўсёды. Магчыма, гэта не заўсёды было карысна, бо нам настаўніца казала, што сапраўдныя мастакі, яны працуюць, як бы музыка не мусіць іх стымуляваць, неяк натхняць, таму што гэта такія танныя прыёмы. Але нам было класна, што вось там ты прыносіў сваю касету і ўсе астатнія яе слухалі разам з табой. Пасля там сварыліся, наракалі. Вось. І музыка гучала, а пасля яшчэ да таго ж мы заўсёды хадзілі на канцэрты. То бок мы там памалявалі, і ў той час было досыць шмат такіх вулічных канцэртаў, там рок па вакацыях, вось, такія фэсты нейкія, куды можна было без квітка пралезці нават у парк Чалюскінцаў. І мы хадзілі, і вось мы бачылі вось гэты рок, тады папулярны быў, і нам таксама такого хацелася. Двіжа. Быць папулярнымі, каб дзяўчаты вось на нас звярталі ўвагу, каб мы там стаялі на сцэне як зоркі, вось. І, гэта такія звычайныя падлеткавыя жаданні, што вось ты круты, і ты там граеш соло там на этой гітары. І у гэтым цяжка нас абвінаваціць, гэта натуральныя такія памкненні, таму што вось мы жылі ў такой музычнай культуры альтэрнатыўнай. Вось. Мае аднакласніцы казалі: Андрусь, вось мы ходзім там у кедах, тады, здаецца, вось насілі тыя байкі, перавернутыя шыварат на выварат, каб там не было тых майстрыўных малюнкаў, вось, каб іх не было відаць. Таму што ў нейкі час Нірвана стала дуже папулярнай, усе пачалі купляць тыя байкі з выявай Курта Кабэйна, і тады сапраўдныя ўжо аматары там гранжа, то яны іх выварочвалі, каб вось не быць як усе астатнія. Не быць як все. А пасля ўжо пачалі прадаваць тыя байкі, ўжо рабіць вытворчасць тых баек швамі наперад. І тады перасталі іх насіць. Разумееш, што рынок не падманеш. І вось тыя дзяўчаты нашыя насілі цільняшкі, насілі такія торбы аграномаў, не ведаюць, ці зараз іх носяць, ведаеш, такія, такая торба-папка, вось, которые насілі міліцыянеры, аграномы, вось. Яна такая пляскатая, і ты можаш там маляваць на ёй, браць нататнік, вось. Тады яны былі дуже папулярныя, і там яшчэ мусіць быць значак нейкі. Альбо такія насілі, пляцакі такія, вось, як мяхі такія на нітачцы, на вяровачцы. І казалі: Андрусь, вось мы так адзяваемся, і, не дай Божа, мы пачнем калі-небудзь фарбаваць там вусны, адзяваць сукенкі, тады ты скажы, што мы сапсаваліся адразу, там, дай нам чырвонае святло, бо мы не хочам быць вось як старшакурсніцы, которые ўжо там у 12 класе там пачыналі ўжо адзявацца як жанчыны. Это дзяўчыны так у цябе пыталі? Так, вось наша група так вось сказала, давала такі зарок, што вось хлопцы там будуць насіць іракезы, альбо там даўгія валасы, дзяўчаты будуць заўсёды у кедах, у джинсах. Вядома, што там прайшло там 2 гады, і ўжо ўсе дзяўчаты ў сукенках, хлопцы даўжэй пратрымаліся. Вось. І тады гэта была музычная культура. Хацелася там ствараць гурты, хацелася выяўляцца праз музыку, вось, каб быць як нашыя зоркі, куміры. У некага гэта была Нірвана, у некага гэта было там мясцовы час, НРМ. Вось. І таму вось мы з маім аднакласнікам Мікітам Кішовым пачалі рабіць музычны гурт. Я мастак, я ўсё раблю не так. З твоих найноўшых карцін, ды ўвогуле... Ярослав, як ты там нормально узмакрэў? Горыцца? Слухай, по мне не бачно, што я блішчу, а калі я не блістаю, значит, я яшчэ сухенькі. Яшчэ сухі, так? Яшчэ сухі. Добра. Трэба паддаць градус. Зараз мы гэта зробім. Главное, чтобы картон не пробило этот градус. Картон тебе не загорелся в твоих руках мастацких.
Так вось, у тебе у карцінах, ды ўвогуле, ты часта афармляеш свае альбомы. Напрыклад, у альбоме там рэхы, гаротніцы, ну, Так, мы эканомім. Гэта все твае малюнкі. Мы эканомім, так. Таксама там прысутнічаюць менскія матывы. Таксама у некаторых працах прысутнічаюць біблейскія матывы. І давай паразмаўляем пра гэтыя твае два накірункі. Чаму ты абраў менавіта горад? Бо ты ж таксама рос і ў вёсцы. У цябе нават ёсць майка «Я з вёскі». Но з адной з нашых размоў ты казаў, што ты не любіш вёску, а больш любіш горад. Ого. Ну. Добра. Сапраўды, чаму ты абраў менскія матывы і чаму ты ілюструеш іх менавіта такім крыху ілюстратыўным чынам? Они у тебя крышку іканаграфічная і ілюстратыўная адначасова. Может быть, я б хацеў і па-іншаму, але малюю, як умею, разумееш. Як магу, так і малюю. Як навучыўся. Як навучыўся. Не навучыўся. Альбо як не навучыўся. Як не навучыўся, так і малюю. Не навучылі рэалістычна маляваць і маляваць перспектыву, так малюю. Так. Авангардна. І... Малюю як... Сапраўды, альбомы нашыя, ці то рэха, ці то гаротніцы, ці то нейкія сольныя альбомы, то там мае малюнкі. Мой сябра, беларускі мастак Владимир Грамович кажа: Андрусь, дазволь хоць ты мне просто вось дай нейкі альбом, я яго табе сам аздоблю, таму што ўжо і пісаць музыку, і рабіць вокладку, то гэта ўжо такое задужа, занадта. Я згодны, таму што лепш вось раздзяляць, калі ты музыка, і лепш некаму дэлегаваць вось гэтую справу аздаблення вокладкі. Магчыма, это мой такі гіперкантроль, плюс эканомія, што думаеш, все сам зраблю. Жаданне дэлегіраваць. Так, вось такое, што сам, што калі не зразумеюць, што калі нешта мне не спадабаецца. І я разумею, што гэта шкодзіць візуальнаму шэрагу, таму што сапраўды лепш збоку глядзець, таму што мастак, ён глядзіць збоку вось на гэту музыку, і ён можа нешта знайсці тое, што вось сам музыка не пабачыў сваю творчасць, і гэта будзе цікавае спалучэнне і памножыцца ў 2 разы гэтая творчасць. Вось. Але магчыма, вось зараз працую над альбомам, і магчыма, вокладку хто-небудзь іншы зробіць, я спадзяюся. Можа быць, у цябе замоўлю. У мяне? Да, калі хопіць грошаў, то замоўлю ў цябе. Ці ў каго яшчэ, не ведаю. Гэта пакажа будучыня. Гэта пакажа будучыня. Не будзем згадваць. І чаму Менск? Таму што я большасць свайго жыцця Мінчук, пражыў у Менску, гэта мой горад. Вось. Вёску я, вядома, люблю, але я разумею, што я гараджанін. Вёска – гэта значная частка маёй ідэнтычнасці, бо сама вёска мне ўсё роўна, але мне галоўнае вось тыя людзі, мае сваякі, якія ў вёсцы. Вось. Дарагія майму сэрцу людзі, мае родныя. Гэта асноўнае для мяне. А вот біблейныя матывы. Можам развіць гэтую тэму. Это ж з аднаго боку вельмі адказная тэма і вельмі у нейкім сэнсе складаная тэма, бо як ты адносішся да того, каб, не веду, неяк жартаваць на гэтую тэму, бо не ведаю, ці можна назваць это жартам. У адной з прац ты зрабіў больш сучасны выгляд Марыі, Юзефу і Ісусу, дзе яны, напрыклад, в кедах, в шапках, там, в толстовках. Адна з тваіх прац ёсць такая. Слухай, гэта ўжо нават не жарты і не нешта новае, бо гэта ўжо такая традыцыя. Нават у сусветным мастацтве, калі браць беларускае мастацтва, то мы можам згадаць працы Кандрусевіча, яго фрэскі, там, дзе ён актыўна гуляецца з гэтай сучаснасцю і біблійнымі матывамі. Я думаю, што калі вы паедзеце там у Вітэбск ці яшчэ па беларускіх гарадах, вы пабачыце гэтыя фрэскі сучасныя. Гледачы менавіта паедуць. Мы паедзем, гледачы, у сэнсе. І ты паедзеш, я не ведаю, ці ты бачыў гэтыя працы, бо я бачыў. У Віцебске, дарэчы, не даехаў пакуль. І там можна пабачыць анёлаў, которые граюць на саксафоне, там нейкіх палітыкаў.
І гэта хутчэй традыцыйная такая рэч, таму што калі браць працы адраджэння, таксама там вось біблійных персанажаў апраналі ў сучасныя вопраткі, і там, умоўна кажучы, маглі напісаць замоўцу карціны побач з нейкім біблійным персанажам, побач з Марыяй. І гэта такая традыцыя, гэта хутчэй не нешта новае, а сапраўды тое, што даўно мы выкарыстоўваем у мастацтве. То бок спроба асучасніць альбо актуалізаваць вось гэтыя біблійныя падзеі. Біблійныя матывы, ведаеш, сапраўды гэта такая тэма слізкая для мяне, троху небяспечная, бо ведаеш, так, вот яна небяспечная, потому што ёсць такі тэрмін, называецца касцельны поп. Вось ён яго як бы выкарыстоўваюць адносна музыкі ў касцёле. То бок гэта нейкія сентыментальныя песні пад гітару, которые апелююць да такіх хуткіх рэакцыяў. То бок мінорныя акорды, трохі жаласлівы тэкст, і ўжо ты плачаш, думаючы, што да цябе дакрануўся Бог, а на самой справе гэта проста твае эмоцыі, которые нехта выкарыстоўвае. Вось нехта так іх з гэтай струны торгае і, беручы нейкія простыя там акорды, гармоніі простыя вельмі, вось сентыментальныя, рамантычныя, прымітыўныя, нейкія простыя тэксты, і яны ўплываюць на цябе, і ты мяркуеш, што гэта мой малітоўны стан, а на самой справе гэта проста папса. Вось. Тое самае ёсць для мяне. Я пабачыў у візуальным шэрагу, што вось ёсць мастацкая мова, которая гэтыя анёлы, гэта лісіроўка, гэтая гладкая скура, блакітныя вочы, гэтыя прамяні, тое, што працуе як такая хуткая таблетка экстазі, не ведаю, альбо такая моцная доза, которая раз цябе змушае сказаць: ой, якое замілаванне, як прыгожа, але для мяне гэта тое, што з'яўляецца нечым зваротным да, нечым варожым да сапраўднага мастацтва і сапраўдных перажыванняў. Вось. І таму я заўсёды баяўся менавіта такой рэлігійнай творчасці, каб не зрабіць нейкі касцёльны поп. Вось. Доўгі час унікаў такіх рэлігійных матываў, таму што ёсць пэўны камертон, ёсць высокае мастацтва рэлігійнае, так, і музычнае, і выяўленчае. Вось. І заўсёды халера, ведаеш што, я кажу і перажываю, што я так шмат кажу, але ты ж мяне запрасіў, каб я табе трындзеў, так? Добра. І заўсёды страшна, і думаеш, як знайсці баланс паміж тым, што вось высокае мастацтва, але яно ўжо можа быць не актуальнае, бо яно было тагачасным, яно ўжо не адгукаецца, а вось сучаснае мастацтва, але яно такое сентыментальнае і такое таннае, таннае ў сэнсе таго, што яно выкарыстоўвае танныя прыёмы ўздзеяння на гледача. Як знайсці паміж імі нейкі баланс, каб гэта было і актуальна, але з другога боку не выкарыстоўваць танныя прыёмы, не біць гледача палкай па галаве, палкай сентыментальнасці, вось гэтым, не кідаць у гледача гэтую бомбу мілаты, красівасці, ёсць такі нават тэрмін, чаго варта пазбягаць мастакам. І типа, што ёсць добрая карціна, ёсць прыгожая карціна, это не заўсёды адно і тое ж. Гэта супрацьлеглыя часці. Таму што, мовна кажучы, усіх жа нас вучылі пра салоннае мастацтва, так, што вось ёсць салоннае мастацтва, якое сапраўды грае на тваіх струнах, торгае гэтыя прымітыўныя пачуцці, ты глядзіш, якая гладкая лісіровачка там ці што там. Як усё зроблена прыгожа, рэалістычненька. У нейкай ступені рэалістычна, але это такі рэалізм сабе. Вось. І неяк у мяне замовілі крыжовы шлях. Я бачыў, да. Вось. І я сказаў: окей, буду спрабаваць. Я спрабаваў, пасля яшчэ раз замовілі крыжовы шлях, і яшчэ раз яго спрабаваў. І я шукаў паратунак проста як знайсці гэтую мову, я шукаў паратунак у мастацтве народным, менавіта такім уніяцкім мастацтве, грэка-каталіцкім, там, дзе
спрабавалі заходнюю традыцыю перасэнсаваць вось на ўсходні манер, альбо там, дзе мастакі глядзелі там на Мадонну Рафаэля, але яны былі народныя мастакі, яны спрабавалі сваімі тымі спрацаванымі рукамі напісаць Мадонну Рафаэля. І гэта для мяне быў такі вось шлях у пошуку вось гэтай мовы, рэлігійнай мовы ў мастацтве. Вось, нагаварыў. І вось так я спрабаваў размаўляць вось на рэлігійныя тэматы, закранаць гэтыя нейкія тэмы з дапамогай прымітыўнага, інцітнага мастацтва і мікса вось з акадэмізмам. Не ведаю, наколькі мне гэта атрымліваецца, але вось табе распавёў усё, што мог. Ажно язык забалеў. Добра. Хацеў заўважыць, што ў цябе працы яны выглядаюць такім чынам, што ты спачатку робіш графічны накід, а потым ужо ўводзіш колер. То бок гэта такая расфарбаваная графіка? Ці... Бо я не ведаю, як гэта назваць, жывапісам ці графікай. Слухай, а як іначай можна рабіць? Ну, адразу, там хтосьці з пэндзля адразу малюе па халсце без алоўка, альбо алоўкам на... А як же эскіз? Аля пры А як же кампаноўка? Кампанок. В галаве кампановка. А падмалёвак як? Ну, от падмалёвак пэндзлем намалююць. Слухай, даражэнькі, шмат розных варыянтаў ёсць, мне ёсць такі мастак Сергей Шабохін. Вось. Ён вучыўся ў Парнаце, і ён на дыплом рабіў нейкія такія вельмі нейкі батлейку ці што, вось лялькі маляваў. У мяне проста засталіся такія ўражанні, я не памятаю, што канкрэтна, але я памятаю нейкія анёлы, нейкая фактура дрэва, і ён браў аловак, працаваў алоўкам, а пасля гэтага ён уводзіў фарбы. І там вельмі дапаўнялі адно графіка такая, фактура алоўка і фарбы. Цяпер ён такім не займаецца, але на мяне гэта паўплывала. Тады я думаў, што гэта задужа па-дызайнерску, бо ён так вельмі ахайна гэта ўсё рабіў, так вельмі стрымана. А мы на той час пісалі корпусным мазком. Экспрэсіўна, каб там было мы ж не графікі, халера, мы ж мастакі. Мы жывапісцы, маляры. Разумееш, ёсць мастакі, а ёсць графікі, ёсць творцы, а ёсць нейкі дызайнер. Тады мы так думалі, мы былі дурныя. А вось гэты Сергей Шабохін зрабіў мастацкі і прыгожыя рэчы. Яны не мусілі быць страшнымі, экспрэсіўнымі, там, не ведаю, нейкімі прарыўнымі, якія робяць нейкія адкрыцці. Ён проста зрабіў па-мастацку, ахайна, па-дызайнерску і прыгожа. І мне гэта так, я да гэтага вяртаўся, на працягу свайго жыцця ўзгадваў гэты ягоны дыплом, і на мяне гэта паўплывала. І я таксама, дзякуючы Сергею, люблю выкарыстоўваць фактуру алоўка. Не толькі Сергею, але у тым ліку і ягонаму дыплому. Люблю выкарыстоўваць аловак і аб'ядноўваць яго з фарбай. Як мы казалі раней, ты ў музыку перайшоў таму, што ў цябе была зайздрасць да музыкаў. У цябе была зайздрасць да вясковых музыкаў ці такіх... Не, у адным выпадку рэха у цябе была атрымоўвацца зайздрасць да вясковых музыкаў, а ў выпадку гародніцы у вас была да такіх цяжкіх кабарэ музыкаў. Ці як? Не, раней мы ўсе хацелі быць рокерамі. Рокерамі, то бок все-таки гародніца адпавядала запыту рокерства. Яшчэ да гародня, да ўсяго мы хацелі проста быць рокерамі, каб у нас былі электрагітары, прымочкі, мы рэпетавалі ў гаражах, і для нас флагманам было гэта 4 чалавекі на сцэне, барабаны, бас, сола-гітара з перагрузам, каб гэта гучала як Нірвана, як НРМ, як Уліс. Гэта былі нашыя такія вяршыні, да якіх мы імкнуліся. Але час ішоў, і я, па-першае, мы з маім сябрам, заснавальнікам гурта Рэха, з Мікітам, мы патрапілі на
канцэрт этнатрыя Троіцы. Вось, і нас уразіла, што можна ў акустыцы граць. Можна выкарыстоўваць не электрагітары, а там домры, дудкі. І гэта проста мы не ведалі, ці мы ўжо на зямлі, ці ўжо на небе, ці яшчэ там у нейкім іншым сусвеце, бо надзвычай моцна ўразіла гэта музыка. В этом плане трое хочу поделиться своим досвідом музыки Олесі Кірчука, Юры Кірчука. Івана Кірчука. Ярослав, ставлю вам 2 балы. А вы не мой наставник. Зараз музичная полиция. Чуешь, уже выехала музычная полиция. То, что на тебе пинжак свисит, не значит, что ты наставник. Так вот, Ивана Кірчука, прозвище пам'ятаю. Это была мова на Новоўгародні, і калі ён пачынаў граць сваю народную этномузыку, то я ўпадаў у такі транс ненаўмысна, а я сидел там на першым радзе, куды звычайна беларусы не сидзяцца, і потихоньку так засынал. І як толькі сканчваў, так пачынаю, я зноў. Нібыта ў нейкія глыбіні падсвядомасці зазіраў. І падобны эфект, толькі крыху больш слабы, был на Тутацы, калі выступалі Свады Нічыс вживую. Бо у них таксама такая этномузыка, такія этнаглыбінныя спевы у спалучэнні з сучаснай электроннай. І калі ты вживую гэта чуеш, ты натуральна впадаеш в нейкі транс. А калі на запісе, гэтага тупа няма. Мы на канцэрт Троіцы, важна, што гэта не быў сольны канцэрт Івана Кірчука, гэта быў канцэрт этнатрыя Троіцы, бо гэта іншае. Это хіба яшчэ больш мацнейшы быў эфект. Гэта не трансавае, это такое таксама і жвавае, і трансавае, плюс там дадаецца шмат рытмаў. Мы патрапілі ў акадэмію мастацтваў. Мы яшчэ вучыліся ў Парнасе, але збіраліся паступаць ужо ў акадэмію мастацтваў. Троіца выступала ў тэатральнай зале, ў акадэміі на вялікай сцэне, у актавай зале. І мы пайшлі з Мікітам туды, кажам, мы сказалі, мы фактычна ўжо сюды паступілі, пропусціце нас, бо мы, конечно, яшчэ ў Парнасе вучымся, але мы ўжо фактычна, мы былі, бач, такі самаўпэўненыя, фактычна ўжо студэнты акадэміі мастацтваў. Прайшлі туды, селі на гэтыя шэрагі такі і адкрылі проста нашы зяпы. І вось так прасядзелі ў гэтым трансе, начулі ты катарсіс, усе перажыванні. І вось гэта таксама паўплывала на музычнае нейкае усведамленне, на музычную тоеснасць нашу, наше самоусведамленне музычнае. Андрусь. Ярослав. Ты разам з Рэхай ці Рэхам удзельнічаў у розных дзяржаўных тэлебачаннях і нават і на Еўрабачанні падаваўся. Як гэта выглядала у тыя траваядныя часы? Слухай, так я нават, перадача з маім удзелам нават выходзіла на АНТ гадоў 5 ці колькі. А у якія годы гэта было? Гэта, напэўна, там 2009, пачынаючы з 2008, ось так. Дзесьці так, я баюся памыліцца. Я тады ў першы клас пайшоў. А мы ў той час зажигалі. Пра гурт Рэха і пра наш удзел у розных імпрэзах усякіх. У нас, адным словам, калі мы казалі, што спачатку марылі пра рок-культуру, пасля змяніліся часы і змянілася ўспрыняццё музычнае, і у пэўны перыяд быць рокерам для нас стала проста непрыстойным нават. Бо сама музыка змянілася, і змянілася ўспрыняццё нашай музыкі. Гэта ўжо не мусіла быць сацыяльная музыка, спевы пратэсту, гэта ўжо, яны сталі досыць, не ведаю, распаўсюджанымі і ўжо пошлымі ў нейкім сэнсе. Нейкая падобная сітуацыя зараз адбываецца.
Пасля 20-го года. Ну, не ведаю, магчыма. Ну, у меня такие адчуванні. Можа быць. Што... Прынамсі, быў рэнесанс вось року, цяпер, можа быць, зноў такі цікавасць больш да электроннай, народнай музыкі такой. Там то ж постпанка ці... Ну, і ў наш перыяд прыкладна тое самае было, што вось паспяховы вось гэты рок, а пасля з'явілася цікавасць да іншай музыкі. Ну, у нас саміх, запыт. Да акустыкі і вершы не пра радзіму, а як мага болей іроніі, размаўляць з дапамогай жартаў пра такія нейкія, пра чалавека такога малога, пра нейкія звычайныя справы, напаўняць іх альбо з дапамогай простых тэрмінаў разважаць пра вечнае і рабіць вось з нейкіх вечных тэмаў такія анекдоты, жарты з такой сумнай усмешкай. Каб наблизіць іх да людзей? Ну, не ведаю. Ну, бо калі такая высокая тэма, она нібыта там далёка, там над табой, а калі жартам, то ты ён так набліжаеш да чалавека. Не. Ці нешта іншае. Каб не быць пафасным. Вось. Крый Божа. Ну, калякі-малякі, это ж сама назва, таксама, каб не быць пафасным. Я пра гэта так не думаў, пра твой праект. Ну, карацей, каб крый Божа не быць нейкім трыбунам, прарокам, все мусіць быць такое. Тады з'явіліся серебряная свадьба, гурт Нагуаль, яны наогул без тэксту іх, ну, нейкія свая мова ўласная. Вось. І, ну, мы трохі маладзейшыя, але таксама вось для нас это было надзвычай важна. І для гурта Рэха, у нейкі момант, калі мы рабілі такія творчыя выбары, ну, на нейкіх раздарожжах, то вось мы з музыкамі паразмаўлялі, падумалі, і для нас стало такім вызначальным тое, што мы хацелі, па-першае, зарабляць грошы, зарабляць на карпаратах, на народных святах, на фэстах, не на, ну, там, дзе ёсць магчымасць зарабляць. То бок, каб нас запрашалі на юбілей там Сергея Пятровича, вось, на дзень народзінаў, на вяселля. І нам хацелася такую музыку рабіць. І вось мы пайшлі ў гэтым кірунку, вось, і за кошт гэтага мы шмат ездзілі па мястэчках, па вёсках. То бок, чым больш мы набліжаліся да слухача, тым... Глыбей у краіну ездзілі. Тым далей мы станавіліся ад такіх модных фэстаў. То бок, умоўна кажучы, ёсць модныя спажывальнікі музыкі, прасунутыя людзі, а мы трохі завернулі вось хіба што бліжэй да... Ну, мы назвалі, што мы граем шансон, вызначалі сабе. Граем шансон. То бок ты зараз себе з драздамі параўнаў? Так. Мы, дарэчы, памятаю нават... Ведаеш, памятаю карпаратыў, там, дзе для нейкіх там гасцей з Казахстана ці адкуль выступаў гурт Рэха і група Дразды. Ну, і гэта было так досыць арганічна. Умоўна кажучы, такая самая філасофія была, што трэба вось гэта было напоўніць. Ну, для нас было важна, каб мы са свайго мастацтва з музыкі спрабавалі жыць. Ну, вот жылі, каб звычайнае жыццё, каб гэта нас больш-менш забяспечвала, але яшчэ такая была звышмэта, што, ну, можа быць, такое нейкая наша мара, што проста вось, ну, што гэта вельмі звыкла, што вось ёсць музыка, аўтарская музыка, і яна на нейкім народным свяце, на нейкім юбілеі, што не кавер-бэнд, а вось мы са сваёй... Так, што спяваюць нейкую расійскую попсу. Чаму ты кажаш пра расійскую попсу? Тому што выхаван, на расійскай попсе. Не, але чаму ты пра... Ну, быццам бы ты зараз будзеш займацца нейкімі мараламі, рабіць нейкія маралізатарствы, там все такое. Ну, не, просто кавер-бэнд. Яны ігралі, ну, можа быць, расійскую попсу, можа быць, яны ігралі Scorpions. Ну, вось. У Беларусі... Альбо песняроў. Альбо, радзей песняроў. Вось. Просто не хочу, что супрацьпастаўленне, што вось они играюць бездухоўную расійскую попсу, а мы тут нясем светач. Для цяго хочацца манітаваць. Ведаеш, ад такіх... Ты ж робіш калякі-малякі, так што дай выспітка ўсім гэтым маральным розным штукам.
Хто ми такі, каб Мы осуджать? аморалы. Хто ми, каб осуджать? Ніхто. Мы аморалы, а не моралы. Дык вось, была такая мара, што вось перамагчы вось гэтай тэндэнцыю кавер-бэндаў, бо вельмі шмат было ў Беларусі кавер-бэндаў, класных музыкантаў, класна гралі, а нам хацелася, каб вось мы знайшлі такі ключ да шырокай аўдыторыі, знайсці гэты ключ. Мы яго не знайшлі, мы ў пошуку і дагэтуль шукаем яго. Вось, бо, як табе сказаць, мы гулялі ў гэты шансон, так? Ну, для нас гэта ўсё ж такі была, вось мы спрабавалі знайсці гэты, падабраць ключ. Мы не былі такімі, але вось мы ішлі вось у гэту дарогу, адзявалі гэтыя маскі, вось такіх простых хлопцаў, которые вось як і простыя людзі, хэй, давайте спяваць, гуляць, што вось мы такія самыя, як і вы. Вядома, што мы там рэфлексавалі, заганяліся, слухалі розную музыку, былі там складанымі, трагічнымі персанажамі все нашыя музыкі. Але вось нам хацелася пагуляць вось у гэтую гульню такіх звычайных, паспяховых, папулярных музыканцікаў. Ну і вось гэта вызначала нашыя такія нейкія творчыя рашэнні, якія мы прымалі. Ну, гэта калі казаць пра гурт Рэха. Я забыўся пачатак пытання, але вось... Ну, пытанне было пра тое, што у тебя была зайздрасць да музыкаў, і я сказаў, што у адным выпадку у тебя была зайздрасць да вясковых музыкаў, а у другіх да кабарэ музыкаў, як «Серебряная свадьба», напрыклад. Ну, бачыш, як высветлілася, што гэта трошкі не так, што мы зайздросцілі, па-першае, рок-зоркам, калі мы былі вось у юнацтве, мы хацелі быць як нашыя рок-куміры, а пасля ўжо мы шукалі... А хто былі гэтыя рок-куміры? Ну, я ж табе ўжо іх пералічваў. Там Нірваны, НРМ, так, усе гэтыя праекты. Мясцовы час мы нават слухалі. Вось. Ну, і Godstour слухалі, ведаеш. Слухай, шмат было такіх праектаў, якія там уплывалі на маю свядомасць, там «Новае неба», тое самае нават. То бок, у нас, у мяне такое моцнае заплечча рокерскае, беларускае музычнае. Дык для нас, і зоркамі былі, гэта калі казаць пра рок, але таксама ж і Данчык, я быў на яго канцэрце і быў проста ўражаны. І Шалкевіч. Шалкевіч легенда. А першыя канцэрты мы ездзілі там на гастролі разам з Вацюшкевічам, і для нас это было такое: о, мы едзем у мікрааўтобусе граць канцэрт з ВЗ-аркестрам, ого, класна. А зараз ты з ім супрацоўнічаеш і робіш яму анімацыі? Ну, для мяне гэта гонар. Бо все гэтыя музыкі, якіх я пералічваю, гэта скарб асабіста мой і шмат каго яшчэ. Ну, я магу далучыцца да таго, што таксама быў такі, меў гонар яго маляваць і пару раз бываць у ягонай сядзібе. Давай паговорым пра тваю самую свежую творчасць. Вот пра альбом «Мір і супакой». Там вельмі шмат таксама ностальгіі і... Ресентименту? Ну так, бо ты там вельмі часта адсылаешься до Менска, а я недавно у нас быў на сходцы паэтаў у Варшаве беларускіх. Там напісаў один жартаўлівы верш, але там быў Улад Ленкевіч, і он напісаў верш пра вуліцу Веры Харужай і аргументаваў гэта тым, што пакуль яшчэ менскае паветра ў мяне ёсць, трэба яго выкарыстоўваць, бо оно хутка выветрыцца. О, цікава. І потым это будзе ненатуральна. Ці гэта ты рабіў таму, што цябе яшчэ гэта все трымае, і Кракаў у цябе яшчэ не прасачыўся? Слухай, халера на этой Кракаў. Кра-кра-кра-кра-кра-кра. Кра-кра-кра-кра-кра. Як пароны. Кракаў прыгожы... Ты якраз як сарока апрануўся. Так, Кракаў прыгожы горад, але я думаю, што, мы ж все там, не ведаю, гарадзенцы, мінчукі, берасцейцы, вось. Складана было працаваць над гэтым альбомам? Можаш распавесці? Бо ён рабіўся 2 гады, так? Дзякую за цікавасць да альбому, вось.
ну, мне приємно, що ти його слухав, так? Я его слухал. Ну, слухай... Значить, нас з тобою вже двоє, принаймні, є. Песня «Дорога» мой фаворит, ты что? Нас уже двоє є. Вітиш, може тобі анекдот розповідати? Давай, треба. Розповіду тобі анекдот, а після розкажу про альбом. Знакомитий джазовий експериментальний музика зустрічає свого сябра, і сябра йому каже: «Привітання, я ось заходив в музичну краму, побачив там твій експериментальний суперкрутий джазовий альбом і набив його собі». І гэты джазовий музика каже: «А, дик це ти був?» Слухай, сапраўды, вось я магу там згадаць і Лявона Вольскага з яго праектам «Іммігранты». За мяжою, не сваё і не чужое. І Сергея Башлыкевіча з ягоным альбомам «Там». На розпачэла дзе схадзіў бы зноў тэатр лялек, але адчалю твой «Титанік», скажы, Віталік. То бок, калі мы знаходзімся на такіх гастролях, камандыроўках, ці то ў Кракаве, як ты любіш зараз паўтараць, ці хоць дзе, Кстати, один раз только сказал. 3 разы ўжо. Вось. Просто я чаму так на этой Кракаў зарэагаваў, таму што, ну, слухай, я Мінчук і я пакуль што ў дарозе. Гэтыя назвы, ну, для чаго яны? То бок, ёсць неабходнасць, ясна, што неяк выказацца тое, што ў цябе баліць, альбо тое, што ты адчуваеш, і проста ёсць варыянт сябе стрымліваць, вось, а ёсць варыянт не стрымліваць, а неяк это ўсё ператварыць у творчасць. Нейкія песні пачыналі пісацца ў Менску, вось, песня «Дарога» яна пачала пісацца ў Менску. Ну і там выкарыстаныя кадры з Менску. Так. Песня «Нядзелька», таксама яна ў Менску напісаная. Вось. І яны, вось, разумееш, песні пачыналі пісацца ў Менску, там 2 гады таму. Пасля яны там дапісваліся ўжо ў Тбілісі, у Беластоку, ну, у гастролях, камандыроўках, у вандроўках. Вось. І, разумееш, калі там адзін канец песні зачэплены там за Уручча, за Кастрычніцкую, за метро плошчы Перамогі, за Сокал, а другі канец песні, як масток, ён перакінуты там да Прагі ці да Варшавы, дзе-кольвек ты ёсць. Ну і для мяне таму гэта, ведаеш, такі масток. Вось. І я разумею, што ўжо зараз запыт на іншае, на проста мастацтва, Так. на проста ці то сумную, ці то вясёлую музыку, але ўжо, которая б не краналася там 20-го году. Рабіць гэта далей, трэба это себе дастаць і просто пагуляцца ў гэта. Я таксама так зрабіў. Напрыклад, у мяне ёсць праца «Чемодан эмігранта», которую я пакуль яшчэ не выклаў у социальные сеткі, дзе есть чемодан, ты его открываешь, и у тебя там рельеф зроблены з вопраткі, якую ты нібыта паклаў з сабой валізу, а гэта рэльеф гародні. І там ёсць стаяць мініатюрныя касцёлы, дастапрымячательнасці старога горада, а зверху на крышцы там мапа, квіток, умоўна, пашпарт, там бальзам звёздачка, йод, фотаздымак сямейны. Ну, и которые символизуют там такие подорожные атрибуты, что, ну, и натхнением было, цитата Владимира Короткевича: «Каждый носит свое небо с собой». Тут литерально ты берешь это свое небо и носишь с собой у вализе. Это тут моя праца, моё творчае выказванне на тему эміграцыі і швэнтання па сусвеце. І пра сваё месца ў гэтым свеце, як спяваў Вячеслав Кміт. Ага, ну, бачыш, як лоўка ты ўсё это зрабіў. Ну, вот так вот. Ну, хотя мне Макс Осипов сказал, что типа достали вы со своей миграции, давайте другие темы дробить. Ну, в этом есть доля раций. Может, ты так само паспрабуеш хотя бы за 2-3 хвіліны зрабіць хуткі накід? Памалюваць себе? Угу, просто памалюваць. Добра. Добра.
Слухай, але я так заўважаю твой такі вялікі прагрэс у партрэтах. Там з кожным разам твае малюнкі, новыя партрэты, ўсё лепш і лепш робяцца. Ну, так хоць прыемна. ты казаў, што уважаць. пейзажы нібыта больш выразныя. Ну, пейзажы твае добрыя, вось. Так што... Ну, дзякую. А чым яны пачынаюць быць выразныя? Партрэты ў цябе лепш з анатоміяй становяцца, куды лепш. Но это больше интуитивно. Потому что, блин, такое отчувание, что я на всю эту анатомию нафиг забылся после того, как с Беларуси заехал. Бо тут не Не, ну примушаюць. тут же ж, разумееш, анатомія ў сэнсе таго, што такая, не то, што там дасканалая мусіць быць, просто там, ну, прапорцыі, суадносіны там твару, там частак твару, вось. Ну, есть же адмысловая деформация, та сенсаваная, которую ты просто... Так, просто- Прыняў рашэнне, што я зраблю, ну... Просто яно павінна працаваць. Ну, Так. як бы, калі у тебя просто дэфармацыі, кажаш, это адмысловая дэфармацыя, але яна не працуе, як адмысловая дэфармацыя, то тады, значыць, нешта не тое. Ну, тому, кажа, это адмысловая дэфармацыя называецца стылізацыя. Ну, стилизация таксама такое слово, не ведаю, паразит, бо яно, не ведаю, выкарыстоўваецца такое, як адзнака такая дрэнная, што там ідзе ў некую стылізацыю, ідзе ў некую ілюстрацыю. Это у нас так, у меня так професор по рисунку кажа, што значыць, штосьці пашло не ў той бок, што трэба. Бо гэта павінна штосьці выражаць, нейкую ідэю партрэта, і характар чалавека, как-то падкрэсліваць, а не просто ісці ў некі эфекцікі, вот як ты сказал, красівасць, прыгажосць, а каб гэта штосьці ну выражала. Коралики, потери перстеночки, ботики червоныя, привезені з городу. Ну тады У якую камеру показаць мой цудоўны твор? Так. давай Иди сюда. Стой, давай. Иди сюда. Я тебе, видишь, отпомстил за этого Леона Артуровича з Подоровольского. окей, типа, що я вас Гляди. Ти Альонку зробив? Ну что? Ну, А я тебе так фавістично зробив. Ну, слухай, ну ты постарался. Глянь. Я постарався. Глянь, ты тут і світацень тут, і все пригоже. Так, ну дякую, тобі вельми приємно. Дякую. А ти... Ніякі тут філософські роздуми в очах я бачу. Ну, мог би домалювати тут ще, как би, Клас. два трьохкутники, щоб було зрозуміло, що це все-таки станчик. Я мастак, я все роблю не так. Слухай, я думав, ти казав, от зіграй про зязюлю. Я вирішив, що, може бути, ведаєш, не грати те, що я вже грав, те, що добре граю. Вирішив поіграти те, що дрянно граю. Що, наприклад? Вось. То бок мы с тобой размаўлялі про альбом «Миры супакой». Там я казаў, што гэта такі масток трошки паміж Менскам і дарогай. Вось, бо нейкія песні пачыналі пісацца ў Менску, заканчивалі напісанне гэтых песняў заканчивалася там у нейкіх іншых краінах. І сапраўды, што ёсць, ну, такая неабходнасць была выказацца, і я выказаўся вось на такія набалелыя тэмы, як мог, як умеў. І пасля ўжо зараз вырашыў, што трэба, ну, схавацца ў нешта іншае. Вось. То бок, «Мир и супакой» — гэта спроба рэфлексіі над такім адкрытым пераломам. А пасля вось ужо цяпер працую над такім нейкім, не ведаю,
абязбольваючым, над нейкім марфінам, пра нейкі фантазійны свет, вось, куды там можна ўцячы, каб там не хвалявацца, не думаць. У чацвер апоўначы ад чыгункі ўздоўж шашы, у адчаі ідучы, мне б не думаць ні аб чым. У чацвер апоўначы да чыгункі ідучы, мне б не думаць ні аб чым, мне б не думаць ні аб чым. Вспомнил, могу спевать. Это была репетиция. Так, это была репетиция. Окей. Мне б не думать, мне б не думать, мне б не думать ни об чим. Мне б не думать, мне б не думать, мне б не думать ни об чим. Мне б не думать ни об чим і не цешыць успамін аб мінулым сне у ім. Бачыў меч у камяні, бачыў меч у камяні і балотныя агні. Дзева верхам на кані праімчэла побач, і скарб закляты з-пад зямлі звабліваў мяне. Вазьмі, ды я наблізіўся, калі нічагусенькі ані, нічагусенькі няма. А, холера! Забыўся. Это был подкаст «Каляки-маляки». Подписывайтесь на канал, ставьте подобайки. И дякую великие простора у Кракове за теплый прием. Мне б не думать, мне б не думать, мне б не думать ни об чим. Мне б не думать, мне б не думать, мне б не думать ни об чим. О!